Дарагія дзеці, прывітанне. Прывітанне, дарагія дарослыя, прывітанне, наведнікі выставы, прывітанне, супрацоўнікі бібліятэкі. Мы гурт «Рэха» і вельмі радыя, што нас запрасілі далучыцца вось да гэтага цудоўнага свята, таму што, ну, сапраўды такі сур'ёзны тытул, сур'ёзная выстава, мы са сваімі вясёлымі песнямі, ну, але куды ў жыцці без весялосці, праўда? Праўда. Дзеці, мы пачнем з песні, якая называецца «Дзянёк», і дарослыя таксама. Вось, гэта традыцыйная наша песня, з якой мы пачынаем усе канцэрты. І скажыце, вось мне, вы так на першым шэрагу сядзіце, скажыце, якія вы класы, ці вы яшчэ дашкаляты? Первый. Итак, першы клас, падыміце рукі. Які яшчэ ёсць клас? Падымайце рукі, вы чацвёрты клас. Ага, добра. А вы які клас? Да, ага, ясна. Добра. Дашкаляты. У нас у песні «Дзянёк» будзе рэфрэн «Пакінем на заўтра». «Пакінем на заўтра» — можна пакідаць урокі на заўтра, пасля іх заўтра рабіць. Альбо дрэнны настрой. Я з табой згодны, ты са мной згодны? Сёння дзянёк надзвычай пагодны. Учора было не так, заўтра будзе не тое, а сёння у нас святое надвор'е, не для абразаў, хлусні, калатнечы, а для стасункаў чалавечых. Прэч з галавы сыдзі варажнеча, сёстры, браты, забывайма на спрэчкі, пакінем на заўтра абразы ды сваркі, пакінем на заўтра разборкі за праўды. Дарагія сябры, дык вось, я прапаную песню «Дзянёк» праспяваць нам разам, адразу так спачатку. Вы праспяваеце, скажам, «Пакінем на заўтра». Запомнілі, дзеці? Што вы запомнілі? Дарослыя запомнілі. Добра. А мы праспяваем рэшту прыпева. Вы гатовыя? Цудоўна. Пакінем на заўтра абразы ды сваркі, і вы. Супер! Харугвы, штандарты. І яшчэ разок. Абразы ды сваркі. Давай пакінем на заўтра. Каго чым пакрыўдзіў, людзі, даруйце, на пазітыў кіруйце пачуцці, сонечны дзень на Беларусі лавіце хутчэй. Другога не будзе другое нагоды для шчасця. Не траці жыццё на дарэмныя шарсці. Людзі, давайце, давайце, давайце на поўную сілу любіць і кахайце. Абразы ды сваркі. Харугвы, штандарты. Разборкі за праўды. Пакінем на заўтра. Давай пакінем на заўтра. Ла-лі-ла-ла-лі-ла. Ла-лі-ла-ла-лі-ла. Дзякую. Дарагія сябры, мы ўжо сабраліся, я ўжо бачу цудоўны настрой. Дазвольце ад калектыву нашай групоўкі, ўжо не толькі групы, арганізацыі. арганізатараў міжнароднай выставы Беларусі Біблія, ад калег супрацоўнікаў Нацыянальнай бібліятэкі, ад нашых сяброў з групы даследавання рукапісаў, якія працавалі над гэтым выставачным праектам, ад каманды валанцёраў, которых тут багата, падзячыць сапраўды цудоўнаму калектыву «Рэха», Андрусю Такіндангу асабіста, з которым апошнім часам шмат у нас атрымоўваецца агульнага. Вы ведаеце, самае важнае ў межах такіх праектаў — стварыць правільны настрой. Гэтая выстава, яна вельмі няпростая, яна глыбокая, яна насычаная, яна разлічана на інтэлектуалаў, здавалася б. Ну, мы так думалі, прынамсі. Аказалася, што яна цікавая, яна хорошая, яна прыгожая. Тут можна і патанчыць, тут можна і хадзіць карагодам вакол старых рукапісаў разам са Скотам Кэралам, который з'яўляецца такім Індыяна Джонсам у галіне старажытнай біблеістыкі, можна раскруціць Тору, которой 300 год, і патрымаць яе ў руках, паспрабаваць уявіць сябе такім старажытным пісцом, можна надрукаваць старонку, можна і подумаць, што ты Скарына, можна паспрабаваць абсалютна тыя рэчы, которые ніколі ў жыцці, можа, і не спрабаваў. І якраз спалучэнне сучаснай музыкі і старажытных тэкстаў, сучасных маладых людзей і навукоўцаў, якіх мы тут бачым на лекцыях з сусветным іменем, мне падаецца, гэта самы лепшы фармат. Гэта цудоўная пляцоўка для суразмоўя. Таму шчырая вам удзячнасць за згоду далучыцца да гэтай ініцыятывы. Мы б хацелі, каб настрой тут палаў самы розны. Мы бачым, тут сустракаем людзей рознага веку, рознай адукацыі, розных зацікаўленняў, і кожны знаходзіць нешта сваё на гэтай выставе. Я ўпэўнены, што гэты праект дасць таксама шмат новых імпульсаў для радасцяў і прыгодаў у бібліятэцы. А я ўжо ад імя адміністрацыі бібліятэкі таксама кланяюся усім прысутным за стварэнне цудоўнай агульнай атмасферы. А гэта значыць, трэба далучацца будзе да тых пасылаў, которые будуць гучаць з гэтай імправізаванай сцэны. Дзякуй і дзякуй, і дзякуй, і дзякуй. Будзем працаваць разам. Хочам наступнай песні зіграць песню, якая называецца «Хойнікі». «Хойнікі», хто не ведае, гэта... А можа, ну, напэўна, усе ведаюць «Хойнікі». «Хойнікі» — гэта... Хто там бываў у Хойніках? Ёсць людзі з Хойнікаў? Так, гарадок, вось. Песня пра Хойнікі, пра адукацыю, потому что як жа ж у бібліятэцы не праспяваць песню пра настаўніцу мовы і чытання? За табой у Хойнікі, ча-чара-ча-ча, клікала каханне, па-пара-па-пай. Быў табой зняволены, Ай-яй-яй-яй-яй! ты размеркаванне. Школьная настаўніца, ва-пара-па-пай, мовы і чытання, ва-пара-па-пай. У чаканні маюся, Ай-яй-яй-яй-яй! 2 гады расстання. Але табе сумаваць не дае. Але, там суцяшае цябе. Давайте попляскаем у далоні. Настаўнік фізічнай культуры, выкладчык у сінім трыко, знікаюць сталічныя бздуры, калі ты глядзіш на яго. Фізічнай культуры настаўнік, Амбрэт Цыбуля Часны, цябе запрасіў на спатканне адзіны у школе мужык. Табе, ён сумаваць не дае. Цябе, Пай, пара, па, пара, па, пай. Ла, пара, па, пай, пара, па, пай. Ла, пара, па, пай, пара, па, ла, пара, па, пай. Ла, пара, па, пай, пара, па, пай. Дзякую. Наступная песня называется. Скажыце, якія вось у нас ёсць тэхнічныя беларускія брэнды? Чым вось мы вядомыя ў галіне тэхнікі? Вы, напэўна, ведалі. Прыпыню свае калёсы, дай з канём я падзіўлюсь, як па гразкае дарозе едзе трактар «Беларусь». Ён нагружаны давер, з бульбаю вядзе мяхі. Эх, мой косіл, дай жа веры, спраўна цягне, паглядзі. Эх, мой косіл, дай жа веры, спраўна цягне, паглядзі. Ён і сець, ён і косіць, а ў кабіне нібы пан. Ты паглянь, паглянь, мой косіл, трактарыста сядзіць там. Ты паглянь, паглянь, мой косіл, трактарыста сядзіць там. Едзе трактар «Беларусь», едзе трактар «Беларусь», едзе трактар. А давайце цяпер паспрабуем зрабіць два хоры, мужчынскі і жаночы. Пачнём, можа быць. Давайце з дзявочага пачнём. Дзяўчаты, вы гатовыя? Добра. Раз, два, тры. І яшчэ разок. Супер! А цяпер давайце хлопцы. Не, дзяўчаты слухаюць, а хлопцы спрабуюць спяваць. Беларусь. Едзе трактар «Беларусь». І яшчэ раз хлопцы. Давайце раз. Едзе трактар «Беларусь». Едзе трактар «Беларусь». Едзе трактар «Беларусь». Едзе трактар «Беларусь». Костя, давай ко мне сюда. Наступная песня называецца «Дагары нагамі». Песня «Дагары нагамі». Вось калі я быў у чацвёртым класе, то мне сказалі, што Уладзімір Караткевіч, пісьменнік, Ён апранаў белую кашулю перад тым, як пісаць свае творы. Наліваў сабе кубачак чорнай кавы. І я так уразіўся гэтым, калі быў школьнікам, што вырашыў, буду я таксама, як Уладзімір Караткевіч, нічога не пісаў, але знайшоў белую кашулю. І вось песня пра тое, што ў нас ёсць дзіцячыя мары, которые часам спраўджваюцца, а бывае, што і не спраўджваюцца. У белай кашулі вершы пісаць, у ботах гумовых трэсці гной. Калісьці даўно марыў я, каб так і было. Цябе цалаваць, а цябе не, ноч не праспаць, на зоры глядзець. Калісьці даўно марыў, хацеў, ну, а цяпер жагары насталі, нам жыццё гайдае. Мама дорогая, что такое з намі? Да гары нагамі, мы ў родным краі, да гары нагамі, да гары нагамі. Вось бачыш, як крутанула яно павярнула іначай чым. Маўчым над кульгавым, нявеглым жыццём. Два ідыёты мы. Цябе не цалую і вершы гною. У белай кашулі ты ў вечнай гразі. Неба перакулілася дном. Два ідыёты мы. Да гары нагамі, на жыццё гайдае. Мама дорогая, что такое з намі? Да гары нагамі, мы ў родным краі, да гары нагамі. Да гары нагамі, нас жыццё гайдае. Мама дорогая, что такое з намі? Да гары нагамі, мы ў родным краі, да гары нагамі. Дзякую. Дзякую, сябры. Наступная песня, вось, так хочется что-нибудь для детей поиграть асабліва. «Счастье». Дети, специально для вас песня «Счастье». Падыдзіце да мяне, калі ласка, дзяўчаты, хлопцы, падыходзьце сюды. Падыходзьце. У песні «Счастье». Падыходзьце сюды, хлопцы, я буду спачатку спяваць. У песні «Счастье» будзе такія словы. Глядзіце. А я гляджу туды, дзе ты. Калі і вы будзеце спяваць, і можна даваць так 5. Дай мне 5. Давай 5. Не бойся. Да, давай ты. Да. Дзяўчаты, ідзіце сюды. Да. Вельмі добра. Супер. І вы можаце даваць 5 адзін аднаму. Ну, не мне, потому что у меня вот руки заняты. Да. І спяваць такія словы. Калі даваць 5, то спяваць такія словы. А я гляджу туды, дзе. Дзе што? Правильно. І гэта спяваць не мне, а вось суседцы. Эх. Спрабуем. Тебе, да? Костя, можно тебя сюда? Басанож крокі шчасцем і з намі, па шляхах невядомых і вечных. Я стаю у баку і чакаю, бо баюся выглядаць недарэчна. Басанож крочыць шчасцем між намі, ды чапляе плячыма сустрэчных. Хто жаданне сваё загадае, яно збудзецца ў момант бясспрэчна. Увага! А я гляджу, гляджу туды, дзе ты? Яшчэ раз. А я гляджу, гляджу туды, гляджу туды. Опять. Дзе ты? Эх. Думкі думаем мы з табой розныя, ты сур'ёзная, я не сур'ёзная, і ратуемся рэчамі рознымі, ты сталіцамі, а я больш вёскамі, і ўсё ж праз вокны цягніка шукаеш ты, дзе я, і ўсё ж праз вокны цягніка шукаеш ты, шукаеш ты, шукаеш ты, Дзе я? Эх! Ну а цяпер прапазіцыя не толькі для дзяцей, але таксама і для дарослых, каб вы паглядзелі не толькі на нас, артыстаў, вакалістаў на сцэне, а яшчэ і сусед на суседа, суседка на суседку, усміхнуліся адзін аднаму. Можна, вось, хлопцы, пяць. Вось. Можна даць адзін аднаму пяць. Супер. І праспяваць рэфрэн. Гатовы? А я гляджу, гляджу туды, Гляджу туды, дзе ты? А я гляджу, гляджу туды. Пусці мікрафон. Дзе ты? А я гляджу, гляджу туды. Туды. Дзе ты? Я гляджу, а я гляджу, гляджу туды. Дзе ты? Добра. Дзеці справіцца. Дарослыя, давайце мы зараз паспяваем і танцы. Нацыянальная бібліятэка! Усе разам! А я гляджу! Гляджу туды! Гляджу туды! Дзе ты? А я гляджу! Гляджу туды! Гляджу туды! Ты сказала! Дзякую. Каб трошачкі нам градус знізіць, мы такога зайграем павольнага блюзу. Песня «Попелу». Гэты горад у туман адзеты, апрануты горад у дажджы. Забірай, жабрак, сваю манету. Так лёс табе прызначыў. Значыць, калітою не дарма. Ты чакаеш ты сваю удачу. Вось бяры яшчэ рубель, жабрак. А за гэта мне дазволь застацца і крыху з табой паразмаўляць. Мне раней было спяваць за шчасце. Я раней умеў спяваць за А цяпер у залатым полі музычку з эстрады прадаю. Ра-та-та, і жыву у параўнанні добра. Толькі адкажы тады, чаму я цяпер у залатым полі музычку з эстрады прадаю. Ра-та-та, і жыву у параўнанні добра. Толькі адкажы тады, чаму. Попелам стала полымя, глыбіня стала обміню. Горкая, як раней была, не зрабілася болей салодкаю. Гэты горад у туман адзеты, апрануты горад у дажджы. Ра-ра-ра, забірай, жабрак, сваю манету, а взамен са мной пагавары. Я цяпер у залатым полі музычку з эстрады прадаю. Ра-ра-ра, і жыву у параўнанні добра. Толькі адкажы тады, чаму. Попелам стала полымя, глыбіня стала обміню. Горкая, як раней была, не зрабілася болей салодкаю. Попелам стала полымя, глыбіня стала обміню. Горкая, як раней была, не зрабілася болей салодкаю. Дзякую. Калі нас запрасілі паўдзельнічаць вось у выставе, то нам прапанавалі выканаць песню, зрабіць песню пра Францішка Скарыну. І я, конечно, вось так адразу трохі спалохаўся, таму што я разумею, што мы такая каманда досыць шансонная, кабацкая, вясёлая, і пачаў вось як бы шукаць розныя варыянты нейкія. Спачатку думалася, можа быць, нейкая такая будзе песня вясёла жартаўлівая пра Скарыну, але чамусьці вось сама тэма, яна нас змусіла зрабіць такі суворы рэп. Такім чынам, прэм'ера песні выконваем на канцэрце упершыню, адмыслова для выставы, адмыслова для нацыянальнай бібліятэкі, для нашых дзяцей цудоўных, рэп пра Францішку Скарыну. Казалі сябры, казалі суседзі: «Францішак, навошта? Праца, завязвай, браце, з гэтым дзівацтвам. Патрэбна каму твая родная мова, патрэбна каму друкаванае слова? Не тыя часы, не тыя умовы, народ не гатовы. Рукі ў кішэні, галову шыю, не тыя часы, варункі не тыя, пад лаву сядзі, з крайняе хаты ні кроку, без поўнай перад аплаты не варта і брацца, не тое грамадства, марна разводзіць думак вібрацыі, пляваць, ці ты маеш розум і рацыю, мера асобы, манетызацыя. Скажы нам, бранцішак Скарына, прымае, як сына, у госці зямля. Скажы нам, ці праўда, Францішак Скарына, у родных мясцінах прарока няма? Перашэпты за плячыма злы, як піны, не скараецца Скарына, не скараецца Скарына, не скараецца Скарына акалічнасцям жыцця. Перашэпты за плячыма, а наперадзе абсяг. А наперадзе дарогі, рызыкоўныя шляхі, беларускіх словаў крокі, друкаваныя радкі. Будь як Скарына, не трэба скарацца, у абсадзе мы стиле рабі сваю працу. Скажы нам, Францішак Скарына, прымае, як сына, у госці зямля. Скажы нам, ці праўда, Францішак Скарына, у родных мясцінах прарока няма? Скажы нам, Францішак Скарына, прымае, як сына, у госці зямля. Скажы нам, ці праўда? Дзякую. На самой справе мы ўдзячныя магчымасці граць сур'ёзныя песні. Ну, у нас ёсць у рэпертуары, але так звычайна бывае, што на канцэртах усё больш вясёлыя і вясёлыя, вясёлыя і вясёлыя, а ўжо вось самі вы зайгралі пра Францішку Скарыну і засумавалі, згадалі, што. Але вяртаемся. Не шанцуе у каханні модны трэнд, дапамажы. Я кашулю вышываю пасля працы уначы. Стужка, а на ёй арнамент, папулярныя ў жанчын, патрапляю у каханне, патрапляю у мейнстрим. Тренд, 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 беларускі брэнд, тренд, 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 на патрэбны тренд, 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 беларускі брэнд, тренд, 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 на патрэбны тренд. Вышымайка пад кашуляй, стужка на маёй руцэ. Я па-менску шпацырую у ваўзы сваёй красе. Не прыпомняюць паненкі і. Мяне смяешся, не вядзеся. Толькі ты, а яшчэ што? А пан ты. Не схавае вышымайка, не памножыць інтэлект, калі галава дурная, то не дапаможа трэнер. Хутка я зрабіў выснову, і каб гопнічкам не быць, я набыў сабе Арлова, Караткевіча набыў, Марціновіча чытаю, і Скарыну я гляджу, Бахарэвіч, Хартановіч падвышаюць мой IQ. Тренд, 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 беларускі бренд. Тренд, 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 нам патрэбны тренд. Тренд, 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 беларускі бренд. Тренд, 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 нам патрэбны тренд. Дзякую. Ну што ж, модныя хлопцы, да пабачэння. Модныя хлопцы, давай да пабачэння. Давайте две. Добра. Да пабачэння. Да пабачэння. Я надеюсь, здымалася ў кліпе, да? Там, дзе Надзя здымалася, так. Давайте. Вы Добра, мы зыграем «Да пабачэння» і «Модны клуб». Як добра з табою мне проста ісці і нават рукой не кранацца рукі. Скажы, калі ласка, што думаеш ты аб гэтым усім? А ты у адказ паціскаеш плячыма, мне думку тваю расказаць немагчыма. Магчыма, і варта ўсё гэта пакінуць. Што думаеш ты, скажы мне, дзяўчына, бывай, да сустрэчы, да пабачэння, бывай, да сустрэчы. Бывай, да сустрэчы. Бывай, да сустрэчы. Ну вось завяршаецца сённяшні вечар, бывай, да сустрэчы. Ці маю, ці не, я якую надзею, бывай, да сустрэчы. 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 Як жораў і чапля, жывем мы з табой, адное балота, розны настрой. То ты я ў гуморы, то я у журбе, а час прыпамінае між тым пакрысе. Паслухай, дзяўчына, каханне не бокс, калі прайграў, тады перамог. Але завяршаецца сённяшні вечар, бывай, да сустрэчы. Ударная. Леонид. Бас-гітара. Кастусь. Кастусь у студэнцкія гады падпрацоўваў на будоўлі нацыянальнай бібліятэкі. Акардэон Ігар. Бывай, да сустрэчы! Бывай, да сустрэчы! Бывай, да сустрэчы! Бывай, да сустрэчы! Дзякуй, Андрэй. Я так на нацыянальную бібліятэку модны плюс. Добра. Яшчэ раз пра Скарыну. Давайце пра модны плюс. Гэта значыць пра нацыянальную бібліятэку, а пасля яшчэ пра Скарыну. Добра. Песня «Модны клуб». До четырех считать умеешь? Раз, два, три, четыре. One, two, three. О! Прабачце, вы ж у бібліятэцы, не шумім. One, two, three, four. Пайшоў на ноч у модны клуб. Хацеў я зняць, каб там спаткаць дзяўчок красу. Намазаў гелем валасы. Адмовіць мне не зможаш ты. О-о-о-о-о, модны клуб, раз, два, три. О-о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 , модны клуб, раз, два, три. Пабачыў з тылу сілуэт. Падскочыў і сказаў: «Привет». Привет, малыха, как дела? Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Давай с тобой туда-сюда. Сказаў так і здранчвеў раз. Свабоды, свабоды, свабоды. Па-беларуску быў адказ. Мы зараз будзем запамінаць словы і пасля разам праспяваем. Мову беларускую вучы. Да клубу ідучы. І давайце далучацца. Мову беларускую вучы. Да клубу ідучы. І яшчэ разочак. Мову беларускую вучы. Да клубу ідучы. Тады лагічна завершыць выступ яшчэ раз песняй пра Скарыну, каб мы самі з музыкамі яе пагралі, потому что для нас эта песня новая, і нам яе цікава граць. То есть мы хвалюемся. Скажы нам, Францішак Скарына прымае як сына у госці зямля, скажы нам, ці праўда, Францішак Скарына, у родных мясцінах прарока няма. Может быть, разам паспяваем? Позже. Казалі сябры, казалі суседзі, Францішак, навошта з Полацку едзеш, стартап ненадзейны, не варта і брацца, завязвай, браце, з гэтым дзівацтвам, патрэбна каму твая родная мова, патрэбна каму друкаванае слова, не тыя часы, не тыя умовы, народ не гатовы. Рукі ў кішэні, галову, шыю, не тыя часы, варункі не тыя, пад лавай сядзі, з крайняй хаты ні кроку без поўнай перадаплаты, не варта і брацца, не тое грамадства, марна разводзіць думак вібрацыі, пляваць, ці ты маеш розум і рацыю, мера асобы, манетызацыя. Скажы нам, Францішак Скарына прымае як сына у госці зямля. Скажы нам, ці праўда, Францішак Скарына, у родных мясцінах прарока няма. Скажы нам, Францішак Скарына. Перашэпты за плячыма злыя кпіны, не скараецца Скарына, не скараецца Скарына, не скараецца Скарына акалічнасцям жыцця. Перашэпты за плячыма, а наперадзе абся, а наперадзе дарогі, рызыкоўныя шляхі, беларускіх словаў крокі, друкаваныя радкі. Вось як Скарына, не трэба скарацца, в абсадзе майстры, не габі сваю працу. Скажы нам, Францішак Скарына прымае як сына у госці зямля. Скажы нам, ці праўда, Францішак Скарына, у родных мясцінах прарокаў няма. Скажы нам, прымае сына у госці зямля. Скажы нам, ці праўда, Францішак Скарына, у родных мясцінах прарокаў няма. Скажы нам, Францішак Скарына прымае як сына у госці зямля. Скажы нам, ці праўда, Францішак Скарына, у родных мясцінах прарока няма. Скажы нам, Францішак Скарына прымае як сына у госці зямля. Скажы нам, ці праўда, Францішак Скарына, у родных мясцінах прарока няма. Дарагія сябры, дзякую вам за супольныя спевы, дзякую вам за сённяшні вечар, і сапраўды цудоўная нагода. Мы, я спадзяюся, як музыкі сталі больш адукаванымі. Пры магчымасці зараз мы адыграем, паглядзім выставу. Дзякую вам, што вы з намі разам раздзялілі, правялі гэты час. Дзякую Францішку Скарыну. Дзякуй. Дзякуй.